Добрый день, шановные сябры! Прывітанне! Запрашаем вас у відэападарожжа па экскурсійным маршруце «Вілейка ў аб'ектыве часу». Але маршрут наш незвычайны, таму што з дапамогай сучаснага гаджэту і рарытэтнай фотакамеры мы зможам здзейсніць відэаэкскурсію не толькі ў прасторы, але і ў часе. І так, калі ласка, у Вілейку! Вакзал, вядома, гэта вароты горада. Менавіта з яго, помніка архітэктуры пачатку 20-го стагоддзя, і пачнем наш маршрут. Чыгуначны вакзал на станцыі Вілейка быў урачыста адкрыты 1 студзеня 1907 года. Першапачаткова ён быў аднапавярховым, а ў 1920-30-е гады было дабудавана мансарднае памяшканне з кватэрамі для супрацоўнікаў чыгункі. Наступны наш прыпынак – плошча Свабоды. Гэта гістарычны цэнтр горада. У 19 стагоддзі плошча мела назву Георгіўскай. На фотаздымку таго часу на месцы царквы існавала капліца. У пачатку 20-го стагоддзя на плошчы быў пабудаваны будынак пажарнай аховы. Зараз у ім размяшчаецца Вілейскі краязнаўчы музей. Дарэчы, на супрацьлеглым баку плошчы размясцілася выставачная зала імя вядомага мастака, уражэнца Вілейшчыны Нікадзіма Селівановіча. Цэнтральнае месца на плошчы Свабоды адведзена помніку землякам, якія загінулі ў гады Вялікай Айчыннай вайны. Свой экскурсійны маршрут мы працягваем па самай старажытнай вуліцы горада Савецкай. У 16 стагоддзе яна называлася вуліцай ад царквы да двара. У 19-20 стагоддзях гэта вуліца Мінская, Мінска-Дзвінская, імя імператара Александра II, імя Пілсудскага, беларуская. На гэтай вуліцы усталяваны помнік двойчы герою Савецкага Саюза генерал-майору Азі Асланаву, камандзіру 35-й гвардзейска-танкавай брыгады, якая 1-2 ліпеня 1944 года вызваляла Вілейку ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. За помнікам Азі Асланаву у глыбіні сквера размяшчаецца будынак Вілейскага раёна цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. За час свайго больш чым векавога існавання у ім дзейнічалі павятовае рамеснае вучылішча, польская гімназія імя Генрыка Сянкевіча, руская сярэдняя школа і міжшкольны вучэбна-вытворчы камбінат. Дарэчы, у 1920-е гады тут выкладаў малюнак знакаміты мастак Уладзіслаў Страмінскі. На вуліцы Савецкай знаходзіцца будынак Белтэлекаму, помнік архітэктуры пачатку 20-го стагоддзя. На гэтай вуліцы знаходзіцца яшчэ адзін помнік архітэктуры. Зараз у ім размяшчаецца адміністрацыя гандлёвай арганізацыі. Любімым месцам адпачынку вілейчукоў, вядома, з'яўляецца гарадскі парк. Гэтыя мішкі добра памятаюць не толькі нашых маленькіх бацькоў, але дзядуляў і бабуляў. На гэтым месцы калісьці стаяў помнік Сталіну. Наша падарожжа заканчваецца на цэнтральнай плошчы горада. Да пачатку 1970-х гадоў помнік Леніну быў павернуты ў адваротны бок, а паміж Былой плошчай і вуліцай 17 верасня існаваў жылы квартал. Царква прападобнай Марыі Егіпецкай пабудавана ў 1865 годзе ў рэтраспектыўна-рускім стылі па праекце інжынера Алексея Полазава. Дарэчы, цікавая асаблівасць царквы. Адзін у Беларусі вежавы гадзіннік, што ўвогуле не ўласціва праваслаўнай архітэктуры. Касцёл Узвіжання Святого Крыжа быў узведзены ў 1906-1913 гадах па праекце віленскага архітэктара Аўгуста Клейна у неараманскім стылі з рысамі неаготыкі. Дарэчы, крыжаўзвіжанскі касцёл у Вілейцы з'яўляецца адным з 7 цудаў Мінскай вобласці. Паважаныя сябры, спадзяемся, што наша відэаэкскурсія па Вілейцы вас зацікавіла. Запрашаем вас на рэальную экскурсію ў Вілейку і Вілейскі раён, прыгожую, непаўторную старонку сінявокай Беларусі. Да новых сустрэч!